У эфіры рацыя вітаю вас. Магчыма, у Беларусі і ў рэгіёне набліжаецца гадзіна Ч. Магчыма, ёсць пра што пагутарыць на сувязі са студыяй. Аналітык, гісторык Яўген Красулін, вітаю вас. День добрый. Не магу у вас не спытацца меншым праз 2 тыдні так званыя выбары ў Беларусі. І ў Беларусі такія дзіўныя рэчы пэўныя адбываюцца. Ну, па-першае, фюрэру цяжкавата. Штосьці не тое са здароўем, сіпіць, хрыпіць, скардзіцца, кажа, што вот некаторыя хочуць, каб ён здох, а ён збіраецца доўга жыць там, не дачакаецеся. Ну, калі ў цябе все стабільна, калі ў цябе пад кантролем усё, цябе вот это хвалюе тваё здароўе, што там іншыя думаюць, это все дзіўнавата выглядае, так цяжка яму відавочна. Другое, вы памятаеце, як з Расіі ішлі наратывы, што нейкая дэстабілізацыя ў Беларусі, баевікі, сотні мільёнаў даляраў, гэтага нічога няма. Толькі Крэмль можа нешта падобнае рэалізаваць. Ну, для гэтага патрэбна, каб актывавалася пятая калона ў Беларусі, каб нейкія сілавікі рэальна вось з Крамля так вот з'явіліся ў Беларусі. І вы ведаеце, на беларуска-украінскай мяжы актыўнасць, нейкія кантынгенты растуць, без расейцаў не абыходзіцца. На Гожскім палігоне вучэнні, это тое, што мы бачым з публічнага поля медыйнага, так? І, ведаеце, ну, з'яўляюцца сілавікі расійскія ў Беларусі, тое, што мы бачым, і гэта все вельмі падазрона. Так, трэці момант. Візіт Лукашэнкі ў Кітай перад выбарамі, а не пасля выбараў. Звычайна ж пасля выбараў замацаваць статус КВО. Не, тут перад выбарамі, прытым дата гэтага вылету ў Кітай, як нейкая спецаперацыя ў таямніцы трымаецца, як бы не паведамляюць пра гэтую дату канкрэтна, так? Як быццам не хочуць, каб у Крымлі пра эту дату даведаліся, ці што. Такое ўражанне, што Лукашенко паедзе гутарыць, слухай, ну захавай мяне, праблема ў мяне сур'ёзная. Ну вы чакаеце падчас так званых выбараў у Беларусі нейкіх сюрпрызаў? Как бы наше жыццё паказвае, што заўжды трэба чакаць нейкія сюрпрызы. Яны далёка не заўжды прадказальныя, але ну, цэлым я б не выключаў такіх імавернасцяў, там якіх-небудзь эксцэсаў і інцыдэнтаў. Чуючы такія пытанні, адразу прыгадваецца 20-й год, прагнозы аналітыкаў, што нічога не будзе, усё будзе ціха, стэрыльненька, як у 15-м годзе, ну і мы памятаем, чым гэта ўсё пагарнулася. Так што давайте ўсё ж такі не забівацца вось на тое, што ўсё пройдзе ціха, спакойна, стрыльна. Канечне, з высокай ступенню імавернасці менавіта так і будзе. Там улічваючы стан беларускага грамадства, улічваючы, скажем так, сітуацыю на тэрыторыі Беларусі, улічваючы зноўку пагрозы, бо крэмлёўскія наратывы і знаходжанне расійскіх войскаў, як у 20-м годзе, гэта, канечне, фактар рызыкі для беларускага грамадства. Такім чынам, канечне, сітуацыя не спрыяе нейкім сюрпрызам. Але сюрпрызы яны таму і сюрпрызы, што яны маюць такую здольнасць адбывацца знянацку. Ды заявы самога гэтага таварыша, апошнія, якія гучалі з ягонага боку, пачынаючы недзе вось з інтэрв'ю Розенбергу. Калі памятаеце, было такое інтэрв'ю ўвосень. Слухайте, но які кіраўнік суверэннай дзяржавы будзе распавядаць шырокай аўдыторыі, што не кантралюе сваю тэрыторыю не кантралюе сваю тэрыторыю і што з ягонай тэрыторыі кіраўнік іншай дзяржавы можа здзейсняць акты агрэсіі. Ты не кантралюеш, ты не суверэн на гэтай тэрыторыі, бо на ёй дзейнічаюць іншыя сілы. Плюс вось гэтая фармулёвачка, што меня там запросили у Китая, я не могу адмовіцца. Ведаеце, незалежны кіраўнік, упэўнены ў сябе і моцны ў сваёй дзяржаве, ён не будзе казаць, што я там не магу адмовіцца ад нейкіх запрашэнняў з замежжа. І гэта паказвае залежнасць высокую Лукашэнкі ад вось гэтых ягоных міжнародных партнераў. Ён сам пабудаваў сабе такі імідж і такое стаўленне да сабе з боку Китаю. А гэта, адразу кажу, не спрыяе ні палітыку, які валодае такім іміджам, ні той дзяржавы, якую ён прадстаўляе. Такім чынам мы можам тут не толькі атрымаць вось гэтыя орды расійскіх байцоў, якія ходзяць туды-сюды і атакуюць іншыя краіны, але і, скажем так, злучэнні іншых дзяржаў, якія таксама
будуць хадзіць па Беларусі як па сваім двары. І ўсё гэта што? Гэта робіць імідж моцнага палітыка. Ну, Гарантам спадар Евген, незалежнасці. калі маеш справу з такімі палітыкамі, як Сі Цзіньпінь, так, это стейкхолдер сусветнай палітыкі, той жа Пуцін, так, ну тут паспрабуй-ка быць такім незалежным і свае умовы гульні дыктаваць, пагадзіцеся. Не пагаджуся. Якраз вось калі мець справы з той жа Кітайскай Народнай Рэспублікай, калі ты дэманструеш сваю сілу, сваю, скажем так, упартасць у адстойванні сваіх інтарэсаў, Кітай не будзе табе выкручваць рукі. Не, ён зробіць у выніку так, як, скажем так, будзе ва ўзаемных інтарэсах. Вось гэта даследавана на прыкладах палітыкі Кітая ў дачыненні да краін Паўднёва-ўсходняй Азіі і Афрыкі. Ось там шмат якія краіны трапілі ў пазыковую пастку. Залежнасць ад Кітаю фінансавую. Бо яны таксама не ведалі, дзе вось гэтыя межы, на якіх трэба казаць не. Далей мы не пойдзем, і вы не пойдзеце, бо далей завяршаецца вобласць нашых інтарэсаў. І нам не цікава, што вы там пераўтворыце нас у сваю там новую умоўную калонію. Тут некаторыя нацыянальныя ўрады, вось, напрыклад, тыя ж еўрапейскія краіны, яны маюць стасункі з Кітайскай Народнай Рэспублікай. Яны маюць выгаду ад гэтых стасункаў, Палякі, але пры гэтым яны кажуць, вось, чырвоная лінія, ўсё, за яе не заходзім. А тут бачна, што не тое, што няма чырвоных лініяў, тут проста вось сам кіраўнік абедзвюма рукамі цягне да сабе вось гэтыя праблемы, якія яшчэ невядома, чым пагарнуцца ў будучым для беларускай нацыі. Увогуле, істотнасць гэтых гэтак званых выбараў. Мы дабаўляем да гэтых выбараў там гэтак званыя, мы дабаўляем двухкосці да іх, мы дабаўляем да іх там прэфікс без выбары. Так, но насамрэч мы такім чынам гэта ўсё уводзім у свае, скажем так, уяўленні, у свае ж наратывы, і мы надаем міжволі гэтай падзеі там надзвычайны нейкі сэнс. Насамрэч, дэ-факта гэтая падзея не з'яўляецца такой. Яна прыкладна мае той жа сэнс, як таемная інаўгурацыя Лукашэнкі ў 2020 годзе, якая нічога не змяніла, а наадварот прадэманстравала ягоную слабасць, што ён прыйграў беларусам, і каб не расійскі рэсурс, яго, уласна кажучы, не было, і гэтай інаўгурацыі таксама не было. Рацыя. Ну, бачыце, слабы, але праблема ў тым, што ўжо 30 гадоў слабы. А што тычыцца гэтых выбараў так званых, ну тут цікавая інтрыга, шаноўныя гледачы. Ці станецца нешта з Лукашэнкам і што будзе пасля іх? Ці не зараджаюць там ядравыя боегалоўкі, ці не рыхтуецца нейкая вайсковая агрэсія з тэрыторыі Беларусі? Магчыма, пра нешта ведаеце, пішыце ў каментарах. Спадар Евген, хачу спытацца ў вас пра Кітай. Ёсць меркаванне, што Кітай і ёсць лакаматывам вось гэтай восі зла. Проста яны разумнейшыя, так, яны дзейнічаюць праз проксі, Расія, там, іхны таран, Паўночная Карэя, а яны дзейнічаюць хітра, нейкі там метапнеўмавірус, дэстабілізаваць заходнюю цывілізацыю і так далей. Навошта ім Беларусь, якія для нас рызыкі? Яны, канешне, дзейнічаюць, но ўсё ж такі пакуль у іх галоўная матывацыя гэта эканоміка, гэта гандаль, а не дамінацыя палітычная, я казаў пакуль. Што будзе ў далейшым, мы паглядзім. І тут, канешне, ну так, ёсць падставы чакаць пагаршэння сітуацыі ў гэтым пляне. Но пакуль што Кітай больш цікавіцца менавіта эканамічнымі з'явамі, эканамічнымі фактарамі і спрабуе атрымаць, ну, пэўную выгаду. Таму, дарэчы, не будзе ніякіх ядравых боегаловак і ядравага удару пасля 26 студзеня. Бо гэта Кітаю, ну, проста шалёна невыгадна, гэта яму не трэба. Ён што, будзе біць па сваіх галоўных рынках, а Еўрапейскі звяз, Злучаныя Штаты, гэта ягоныя галоўныя рынкі. Адкуль ён атрымлівае прыбытак? Гэта ўсё даволі складаныя з'явы, там шмат фактараў адначасова дзейнічае, і лезці туды, ось, як, напрыклад, лезе гэты Лукашенко, які, ну, увогуле, у якога вельмі простая карціна свету, вельмі такая просталінейная, то у выніку ён будзе мець толькі праблемы на выйсце. Дарэчы, тут можна прыкладам, ось, вельмі актуальным, такім прывесці былога прэзідэнта Панамы Вірэлу.
Ён Варэла дакладней, ён у 17 годзе 2017 нечакана для ўсіх прызнаў Кітай, усталяваў з ім дыпламатычныя зносіны. Да гэтага ён меў стасункі, Панама мела стасункі з Тайванем, Кітайскай рэспублікай. А тут яна парвала гэтыя стасункі дыпламатычныя і усталявала іх з Кітайскай народнай рэспублікай. І з гэтага часу, як указваюць і міжнародныя аналітыкі, і панамскія аналітыкі, Панама ступіла на вельмі такі слізкі рызыкоўны шлях, праявай чаго з'яўляецца і вось гэтая заява Трампа наконт узяцця пад кантроль Панамскага каналу. Хуткая інаўгурацыя Трампа менш чым праз тыдзень. Былі спадзевы, што Трамп ён зоймецца вырашэннем стратэгічных задачаў, так? А Беларусь тут вельмі важная краіна ў вырашэнні гэтых стратэгічных задачаў у нашым рэгіёне. Тут кожны, хто мае карту, можа паглядзець і зразумець, пра што гутарка. Вось хуткая інаўгурацыя. Напэўна, Трамп наша відэа з вамі паглядзець і будзе сабе гальштук выбіраць на інаўгурацыю. Так? Ён жа там не з мушкай, з гальштукам. Галоўнае, каб яго показалі па Fox News. Тады зверне ўвагу, не пытанне. Ну, раім яму чырвоны гальштук па схеме БЧБ, белая кашуля. Што там Святлана Ціхановская, дарэчы, на інаўгурацыю гэтую ляціць, не ведаеце? Ну, шчыра кажучы, не ведаю. Канечне, было б добра, калі б паляцела. Спадар Евген, ну, я спадзяваўся, так, што Трамп будзе класціся спаць, уставаць, успамінаць пра Беларусь, думаць, як Расеі на тэрыторыі Украіны нанесці стратэгічную паразу. А тут, слухайце, такія наратывы гучаць. Грэнландыю далучыць. Значыцца, Канаду далучыць. Штосьці это все нагадвае. Мексіку далучыць. Панамскі канал перайменаваць. Што это за фокусы за такія? Вы маеце меркаванне, што это все азначае? У першую чаргу, што тычыцца Канады, Мексікі, там крышачку ёсць нюансы, іх неяк так трымаюць у баку. А вось тое, што Грэнляндыя і Панамскі канал гэта істотныя тэмы для амерыканскай знешняй палітыкі, гэта, власна кажучы, не выклікае ні ў каго сумненняў. Бо займаюць вельмі істотнае геапалітычнае, геастратэгічнае палажэнне у гэтым свеце. І пры гэтым, зноўку, гэта ж тыя тэрыторыі, якія неаднойчы усплывалі ў сувязі з пытаннем прыналежнасці да Злучаных Штатаў. Ну, што тычыцца Панамскага каналу, то, власна кажучы, Злучаныя Штаты яго і пабудавалі. Прычым, што цікава, зноўку, дзеля таго, каб яго пабудаваць і атрымаць кантроль над ім, яны што зрабілі? Яны аторвалі штат Панама ад тагачаснай Калумбіі. Была вайна грамадзянская ў Калумбіі, дарэчы, яна так у стылі фэнтэзі ці магічнага рэалізму апісана у Маркеса «100 год адзіноты». І ў выніку амерыканцы атрымалі гэты Панамскі канал, была падпісаная дамова з новым панамскім урадам. А потым у 79 годзе ўжо пры Картары была падпісаная дамова аб перадачы каналу пад поўны кантроль Панамы, што і адбылося пад канец 20-го стагоддзя. Цяпер, дарэчы, тое, што Трамп абвесціў, што там прысутнічаюць байцы кітайскай вызвольнай арміі, ніякіх пацверджанняў таму няма. Але тое, што кітайцы вось з 17-го году з гэтай палітыкі прэзідэнта Варэлы пракітайскай, яны атрымалі вялікую прысутнасць, вялікія магчымасці ў зоне канала. З гэтым ніхто не спрачаецца. Яны зараз кантралююць два порты на абодвух выйсцях каналу, і з боку Ціхага акіяну, і з боку Атлантычнага. Яны будуюць 4-ты мост праз канал, а гэта на хвіліначку магчымасць у любы момант яго абрынуць і проста перапыніць шлях цераз канал. Што амерыканцам, ну, канешне, ніякім чынам не выгадна, тым больш, што у выпадку, скажем, канфлікту нейкага, там, з тым же Кітаем, Панамскі канал вельмі істотны ў вайсковых мэтах дзеля таго, каб перакідваць флот, той же амерыканскі. Калі ён будзе перарэзаны амерыканскаму флоту, скажем так, магчымасць манеўра будзе вельмі моцна скарочанай. Так што вось гэтая палітыка зноўку панамская, пракітайская, яна выклікае вялікую занепакоенасць яшчэ да Трампа.
яна выклікала занепакоенасць у амерыканскіх палітыкаў, вайскоўцаў, аналітыкаў. І цяпер, калі прыходзіць вось такі чалавек, скажем, не стрыманы ў сваіх жаданнях і сваіх выказваннях, это ўсё пераўтвараецца ў сур'ёзны выклік. З Грэнляндыі тое ж самае. Гэта тэрыторыя, якую амерыканцы хацелі прыдбаць яшчэ ў 1867 годзе адначасова з Аляскай. Гэта яшчэ дзяржсакратар Сёрт, аўтар вось гэтага набыцця Аляскі, ён адначасова хацеў і Грэнландыю набыць, но парламентары амерыканскія казалі: не, шосьці ты, адной лядоўні нам хопіць, другую лядоўню ў хату ўжо не цягне. У 1941 годзе амерыканцы акупавалі Грэнляндыю, апасаючыся, што там будуць дзейнічаць немцы. Гэта пасля акупацыі матэрыковай Даніі адбылося немцамі. У 1945 годзе амерыканцы прыбраліся, але пакінулі свае базы і некаторыя правы за сабой. У 1946 хацелі набыць Грэнляндыю, там гучала лічба $100 мільёнаў па тых цэнах. І вось у пачатку 21 стагоддзя, прычым за часам адміністрацыі Буша-малодшага, гучалі такія размовы. Ну і ў 19 годзе Трамп, і ў 24 годзе Трамп. Калі Данія пагадзіцца, тады ўсё будзе нармалёва, там дамовяцца пра суму, і кантроль над Грэнляндыяй і ўся адказнасць пяройдзе да Злучаных Штатаў Амерыкі. Праблема ў тым, што грэнландскі ўрад кажа, гэта не прадмет для торгу. Вось, гэта не прадаецца. І тут вось паўстаюць гэтыя выклікі, якія агучыў сам Трамп, што а я магу прымяніць і эканамічны шантаж, а калі што я прымяню і сілу. Вось тут ужо, канешне, узнікае вялікая праблема. Тут ужо пачынаюць пляскаць у далёнцы ўсе гэтыя таварышы з Расіі, якія лічаць, што ўсім павінна кіраваць сіла. Но зноўку тут можна заўважыць, што Трамп Расію сілай не лічыць. І зноўку Расія можа апынуцца і сама ахвярай вось гэтай канцэпцыі, што ў свеце мусіць панаваць сіла. Расія ўжо не сильная. Кітай вон хутка до 30-го года дагоніць Злучаныя Штаты і Расію па арсенале ядравых боеголовак. Так што там Расія можа апынуцца не гульцом. Но гэта вялікія выклікі, канешне, для ўсяго чалавецтва, бо гэта выклік адзінству Захада, гэта выклік існаванню НАТО і ягоных прынцыпаў. І, уласна кажучы, гэта такая падказка-даравалка для тых, хто хоча вырашаць праблему ўзброеным шляхам. Тая ж Расія ў дачыненні да суседніх краін, той же Кітай у дачыненні да Тайваню і іншых спрэчных тэрыторыяў. Карацей кажучы, у каго будзе магчымасць прыдушыць суседа, і чаму цяпер замінаюць вось гэтыя міжнародныя нормы, гэта ўсё выплесніцца, і ў выніку свет проста пераўтворыцца ў вайну ўсіх супраць усіх. Вось у гэтым галоўная небяспека. Таму ўсе спадзяюцца, што гэтага атрымаецца, скажем так, неяк унікнуць. Спадар Евген, вы маглі б сцісла патлумачыць, якая такая вось важнасць Грэнландыі? Няўжо это тэрыторыя важнейшая за Беларусь? З якой выхад у Сувалкаўскую прастору, на Польшу, Кіеў блізка? У чым тут сэнс? Тут ўсё значна горай, бо размяшчэнне Грэнляндыі гэта, па-першае, доступ да кантролю паўночных марскіх шляхоў. Гэта шлях уздоўж Еўразіі, і гэта шлях уздоўж узбярэжжа Канады. А праз змены клімату, хацім мы не хацім, но ўсё ж такі пацяпленне адзначаецца, і магчыма там будзе нейкі момант у бліжэйшай будучыні, калі ўзнікне магчымасць круглагадзічнага мараходства па гэтых шляхах, а гэта вельмі істотныя шляхі, якія зноўку і ў эканоміцы адыгрываюць значную ролю, і ў вайсковай справе і прысутнасці і магчымасці манеўру таксама будуць адыгрываць вялікую ролю. І такім чынам, калі ты валодаеш Грэнляндыяй, ты можаш кантраляваць адразу абодва шляхі. Там яшчэ вось гэта, скажем так, гэтая зона Грэнляндыя, Ісландыя, Брытанія. Вось гэта
тая стратэгічная зона, якая кантралюе паўночную Атлантыку. І яна кантралюе у тым ліку і выйсце расійскага флоту у адчыненыя моры, у Атлантычны акіян. Гэта размяшчэнне радараў для супрацьракетнай абароны у першую чаргу, а гэта абарона паўночна-амерыканскага кантыненту атрымліваецца. Я ўжо маўчу пра тыя карысныя выкапні, якія робяцца даступнымі дзякуючы зноўку таму ж адступленню грэнландскага ледавіку. Каласальныя багацця. І калі да гэтых багаццяў атрымае, напрыклад, доступ Кітай, то тут праваліцца ўся стратэгія Трампа, накіраваная на гандлёвы гэты эканамічны ціск на Кітай. Ён жа гэта рабіў падчас першай кадэнцыі. Цяпер ён гэта плануе прадоўжыць, бо Расія для яго гэта не, скажем так, не галоўная тэма, не галоўны наратыў, галоўнае для яго процістаянне з Кітаем. І тут Грэнляндыя, канешне, дае каласальныя магчымасці вытрымаць вось гэтую вайну з Кітаем, бо зразумела, што у адказ на нейкія мерапрыемствы з боку Злучаных Штатаў Кітай таксама будзе ўвадзіць абмежаванне. А гэта ў тым ліку абмежаванне на продаж каштоўных матэрыялаў для цяперашняй эканомікі, радовішчы якіх ёсць у Кітаі і радовішчы якіх ёсць у Грэнляндыі. І вось тут амерыканская Грэнляндыя дае Трампу вялікі козыр у рукі ў ягонай барацьбе супраць Кітаю. Чаго вы чакаеце ўвогуле, так? Вось пройдзе ягоная інаўгурацыя. Што будзе потым? А нешта ж пачнецца. Якія вашыя чаканні? Калі вось усе чакаюць гэтых перамоваў паміж Трампам і Пуцінам як лёсы вызначальных, зноўку, калі карыстацца досведам папярэдняй кадэнцыі, хутчэй за ўсё ніякіх істотных дамоўленасцяў дасягнутым не будзе. Нават спыненне Расіі на тых межах, на тых рубежах, якія яна цяпер займае, гэта Расію не здавальняе, яна пойдзе далей рана ці позна. Власна кажучы, гэта разумеюць, дзякуй Богу, і палітыкі на захадзе цяпер. Ніхто ўжо не глядзіць на Расію як там на нейкую надзею дэмакратыю ў будучыні і так далей. Вось, і наўрад ці Трампу дадуць тут значна здаць вось гэтыя пазіцыі Расіі, то бок дазволіць ёй застацца на гэтых рубежах, зняць санкцыі, вось, і запрасіць яе зноў ва ўсе міжнародныя інстытуцыі. Так што, хутчэй за ўсё, мы будзем назіраць працяг той гісторыі, якая цяпер ідзе, пакуль адзін з бакоў не атрымае вырашальную перамогу. Будзем спадзявацца, што гэта той бок, за які мы ўсе заўзеем у гэтай гісторыі. Рацыя. Спадар Еўген, ну вы ў 25-м годзе чакаеце ў Беларусі рашучага пералому на манер Курскай бітвы 43-го года, што все пачне мяняцца, бо, слухайце, сітуацыя з Беларусю не файна ўжо столькі год знаходзіцца за мяжой па-за бацькаўшчына. Это непрыемны досвед. Якія вашыя чаканні? Другая сусветная вайна цягнулася 6 год. Ну, калі браць вось гэту агульную прынятую дату 1 верасня 39-го, насамрэч пачалося яшчэ з 37-го. Вайна паміж Японіяй і Кітаем. Вось, яна-то і завершылася 2 верасня 45-го года. Так што мы яшчэ не так шмат чакаем у параўнанні з тымі падзеямі. Зноўку, Беларусь гэта той рэгіён цяпер, тая краіна, якая вельмі моцна залежыць ад таго, што адбываецца навокал. Як у 20-м годзе, уласна кажучы, беларусы атрымалі перамогу над Лукашэнкай, казаўшы яму ў твар сыходзь, но ўсё роўна у Лукашэнкі быў рэсурс Расіі. І Расія казала, наўпрост, гэтак жа сама ў твар беларусам, не ён застанецца. Калі што, вось вам нашая Нацгвардыя, а калі што, у нас і танкі ёсць. Так што тады мы проста сутыкнуліся з злом куды больш маштабным, чым проста рэжым Лукашэнкі. Тое зло, з якім цяпер змагаецца, ну вось, скажем, Еўропа, Злучаныя Штаты, Захад, дэмакратычныя краіны і шмат хто іншы ў свеце на тэрыторыі Украіны. Вось ад гэтага ў першую чаргу залежыць і лёс Беларусі, і лёс усходняй і цэнтральнай Еўропы, і шмат чаго залежыць у свеце. Так што наша, дарэчы, вось задачка невялічкая, гэта перастаць глядзець на Беларусі як на нейкія
кавалак зямлі ў вакууме, а глядзець на Беларусі тое, што адбывалася і будзе адбывацца у кантэксце ўсіх вось гэтых сусветных падзеяў. І чакаць і спрыяць зноўку таму, што хрыбціна гэтаму злу будзе пераломлена. І тады мы атрымаем магчымасць вярнуцца ў Беларусь і магчымасць будаваць новую дэмакратычную краіну, дзе ўсім будзе камфортна жыць. Мы з вами, спадар Яўген, даўно Беларусь разглядаем са стратэгічнага гледзяшча. Краіна вельмі важная, робіцца трывожна. Суседзі вельмі неадназначна ставяцца да нас усе кругом. Так? Пра расейцаў я маўчу, проста як нейкая тэрыторыя, вайсковы плацдарм. Украінцы, экс-міністр замежных справаў Кулеба у нядаўнім мінулым тут днямі заявіў, што тут значыцца берасце украінская, Пінск, Мазыры, нават Магілёў. Ось такое сабе дазволіў. У Літве, дзе вы зараз знаходзіцеся, міністр замежных справаў, наш чалавек тутэйшы, Кандратовіч, палякам сябе называе, па-беларуску можа гаварыць, заступіўся за беларусаў, на яго тут адразу ж накінуліся. Можа быць такое, што з'ядуць Беларусь? Выключаць гэта нельга, як бы гэта цяжка не гучала, но тут я хочу заўважыць один момант. Вось акрамя таго, што нам трэба прывучыць сабе разглядаць Беларусь у сусветным кантэксце, нам трэба разглядаць сабе як суб'ектаў гэтага самага кантэксту. Нас прывучылі лічыць, што ад народу нічога не залежыць. Думаю, любога разбудзі зараз сярод ночы, запытай, залежыць што-небудзь ад народу? Не залежыць. Гэта неправда. Усё залежыць ад народу. Ад стаўлення да сабе, ад стаўлення да наваколля, ад стаўлення да сваёй будучыні. Таму, калі мы прызнаем нарэшце сабе суверэннай незалежнай нацыі, якая імкнецца да незалежнасці поўнай, не вось гэтай дэкларатыўнай, якая цяпер існуе, а рэальнай незалежнасці з магчымасцю абіраць там кіраўнікоў дзяржавы, абіраць у тым ліку і міжнародныя, скажем так, кірункі, арыентыры, нам трэба спачатку прызнаць сабе і прызнаць, што мы сіла. Уся цяпер моц вось гэтай прапаганды, яна накіравана на тое, каб нас раскалоць і у выніку пазбавіць вось гэтай сілы, якую дае нам еднасць. 20-й год гэта быў каласальны прарыў для нас, калі мы пабачылі, наколькі нас шмат, што мы нацыя, і мы нацыя единая. Таму цяпер вось нам як, гэта, власна кажучы, прыёмы прапаганды вельмі старыя, яшчэ і да рэжыму Лукашэнкі, і нават да другой сусветнай вайны, паказаць, што толькі ты адзін кожнаму чалавеку так думаеш, што твае лідары ідыёты, і не трэба іх слухаць, яны вядуць вас у бездань. Вось. І калі гэта даносіць да нацыі, ўсё нацыя перастае існаваць. Таму нам цяпер трэба трымацца. Вось гэтае разуменне, што мы единыя, што мы едныя, што няма там беларусаў у Беларусі, няма беларусаў у мігрантаў, што там раскол паміж намі павялічваецца. Вось увогуле там адны праблемы, у гэтых іншыя праблемы. Неправда, у нас адна праблема і адна задача захаваць Беларусь, і каб мы маглі там разам жыць у гэтай Беларусі. Вось і зноўку дзеля таго, каб гэта ажыццявіць, нам усё ж такі трэба мець палітычны цэнтр, вакол якога групавацца. Без гэтага таксама будзе страшненька. Аналог гістарычны гэта свабодная Францыя дэ Голля і ўвогуле дэ Голь як палітычны цэнтр. Дарэчы, лёс краіны мог бы пайсці зусім іначай, калі б дэ Голь не быў прызнаны у першую чаргу Рузвельтам і Чэрчылем як лідар вось гэтага французскага свабоднага руху. Францыя могла б быць просто там падзеленай, таксама як вось была падзелена Нямецчына, но паколькі існаваў цэнтр палітычны, ён існаваў у замежжы, ён існаваў там 5 год у замежжы. Гэты цэнтр, но тое, што ён існаваў, ён прывёў да таго, што Францыя адрадзілася як адзіная дзяржава. Вось калі мы будзем мець на ўвазе, што мы нацыя, мы беларусы, і у нас ёсць палітычны цэнтр, у нас ёсць добрыя шансы адрадзіць Беларусь і не дапусціць вось гэтага падзелу, пра які некаторыя даволі спакойна цяпер разважаюць.
Ну і, конечно, беларуская мова. Гэта вельмі істотны фактор, на які не трэба забывацца нам. Спадар Еўген, вы сказалі вельмі слушныя рэчы, калі не пераходзіць на асабістасці. Шаноўныя гледачы, якое вашае меркаванне, хто стане вось для Беларусі будучым Дэголем, каманданте, павядзе о той лакаматыў, які Беларусь павядзе наперад, і мы захаваем сваю суб'ектнасць, і ўвесь свет зразумее важнасць беларускай тэрыторыі. Я спадзяюся, без мільённых ахвяраў і жудасцяў. Паглядзім, магчыма, гадзіна Ч хутка наступіць. Магчыма. Спадар Еўген, шчыра дзякую вам Магчыма. за гэтую гутарку. Дзякую вам.